Урэшце гаспадар прыехаў і сам адчыніў кацяня. Але ні суседзяў, ні здымачную групу ў кватэру не пусціў. Увайшоў туды толькі міліцыянер. Пазней старшыня кааператыву паклікалі і суседзі, але не Кацярыну і Івана Дзёміных. Аб чым яны гаварылі, вядома толькі са слоў суседа Сергія Раманюка. А жизнь, а соседи, то с кем дружит, знакомится и как живет. Ну, про котенка только и говорили, что можно оставить кому угодно. Ну, как мне, то я не знаю, он его задавит просто. Я заявитель, я знаю, что я должна там присутствовать, должны быть понятые, то есть должна быть я. Должны быть еще понятые, должен быть милиционер и должен быть вот этот человек. Почему нас не пустили, я не понимаю. Аднак абраджаны гэтым і шакаваныя, суседзі Дзёміны ўсё ж такі дабіліся ўвахода на хвіліну, каб упэўніцца наконт ежы і вады жывёлы. Убачана іх абурыла. Місак для ежы было некалькі, аднак пустыя. Толькі ў адной вось-вось налітая вада, якую хлябтаў кот. Побач ляжаў і адчынены перавернуты пакет з харчаваннем. Як высветлілася пазней, кацяня Алексею падарылі. І гэта дзяўчынка, Молі, егіпецкай пароды. Але на пытанні, чаму ён пакінуў яе адну дома, гаспадар дакладнага адказу не даў. Как было тебя вообще найти? Вот расскажи мне. Вот как? Вдруг ты там лежишь, двинул конь. Я тебе говорю, у меня на второй день, например, была эта версия. Тоже потом сосед говорит, что твоей машине нет. Ты подумал, может, тебя машину украли, где-то кокнули. Понимаешь, и кот орет, в чем дело? Нет, машина сломалась. Ну, хорошо. Я тебе объясняю, почему так получилось, понимаешь? Думкі наконт гучнага мяўкання кацяняці былі розныя, а таму і біць трывогу было абавязковым. Тым больш, што ніхто асабіста Алексея не ведаў. І галоўнае, было шкада жывёліну. Дарэчы, прыезд гаспадара ўсе чакалі з напружанасцю. Першапачаткова была інфармацыя, што ён перадасць ключы ад сваёй кватэры сваякам, потым, што прыедзе сам. Владелец кватэры уехаў на зборы. Военнослужащий, и оставил своего домашнего питомца у себя в квартире. Он особо отметил, что все условия созданы для кота. От нас только профилактическая беседа, потому что все-таки люди переживали. Это было, чувствовалось, это видно было по социальным сетям, по активности. Зараз маленькай Молі патрэбна медыцынскае абследаванне, і гэта адцягваць нельга, гаворыць Кацярына Дзёміна. Дарэчы, жанчына сказала, што сама паедзе разам з Алексеем да ветэрынару і ўсё пракантралюе. Гаспадар у сваю чаргу паабяцаў, што ў бліжэйшы час завязе туды кацяня, і ў рэшце рэшт папрасіў прабачэння. Звіняюся перад вамі, што я, так скажам, сваім павядзеннем, можа, павядзеннем ката нанёс вам какой-то ўшчэрб. Таксама Алексей такі даў слова, Молі больш адно ў кватэры не пакіне. Ганна Буйкевіч, Васіль Балхоўскі, тэлерадыёкампанія Брэст.